Милосердный Он клича нас и посылает милости час, каб наши души стали чистей. Иди, иди хутчей, грех спини и голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнém місці і в кожний час Єсус чекає нас. Грех спини і голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнém місці і в кожний час Єсус чекає нас. Он оборонить нас от беды, поблагословить наши труды, слезы осушить с твоих очей. Иди, иди хутчей, грех спини и голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнém місці і в кожний час Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сьогодні Костел успоминає святого Блажея, біскупа і мученика. І за заступництвом патрона сьогоднішнього дня представимо Пану Богу наші просьби, наші інтенції. Особливим чином будемо доручати Божій милосердності Марію у другую годовину смерті Яна і усіх померлих сімей Ковалевських, випрошуючи для їх ласку пробивання сирот збавлених у небі. А ми на початку перепросимо Пана Бога за наші провини, каб ми могли з чистим серцем скласти найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, чинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный и, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, про заступництво святого Блажея мученика, выслухай просьбы Твоего народа, дозволь нам у часовым житті тешиться с упокоем и здоровьем, и да поможи досягнуть вечного збавлення. Праз Пана нашего Єзуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen.
Читання послання до Габрияу. Брати, що іще сказати, бо не хопить мені часу, каб розказати про Гадеона, Барака, Самсона і Єфтая, про Давіда, Самуеля і пророків, які вірою перемагали в владарстві, здійсняли справедливість, отрымливали обіцяння, закривали пащі львам, гасили моцний огонь, позбягали в острые мечі, мацаваліся, не гледзячы на слабасць, станавіліся моцнымі на вайне, праганялі войскі чужынцаў. Жонкі атрымлівалі сваіх памераў праз ускрашанне. Іншыя ж былі закатаваныя, але не прынялі вызвалення, каб атрымаць лепшае ўваскрашэнне. Яшчэ іншыя спазналі асмеянне і бичаванне, а таксама кайданы і вязніцу. Іх каменавалі, перевалалі, забівалі мячом. Яны туляваліся ў авечых і казліных скурах, церпячы нястачу, уціск, дрэннае абыходжанне. Яны, якіх свет не быў варты, блукалі па пустынях і гарах, па пячорах і цяснінах зямлі. І ўсе яны, хоць і былі прызнаныя дзякуючы веры, не атрымалі абяцанага таму, што Бог прадугледзеў для нас нешта лепшае, каб яны без нас не дасягнулі дасканаласці. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Будьте мужными усе, кто сподяется на Пана. Будьте мужными усе, кто сподяется на Пана. Якая ж великая твоя добрыня, якую ты заховал для тых, кто тебе боится, якую подрыхтовал тым, кто на тебе сподяется перед человечими сынами. Будьте мужными усе, кто сподяется на Пана. Под покрывом облича своего ты ховаешь их от змов людских, ховаешь их, як у шатры от свярливых языков. Благословленный Пан, який показал свою цудовную ласкавость у городе умацованым. Будьте мужными усе, кто сподяется на Пана. Я сказал страху своим, я откинутый от очей твоих, але ты почул голос молитвы моей, коли я кликал тебе. Будьте мужными усе, кто сподяется на Пана. Любите Пана усе ягонные святые, Пана ховае верных, а тому, кто поступает гонорливо, слишком вертае. Будьте мужными усе, кто сподяется на Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя,
Pan z wami. z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час Єзус і його учні прибули на другий бок мора, у країну Гадаренаў. А калі ён выйшаў з чаўна, яму насустрач адразу выйшаў чалавек з могілак, апанаваны нячыстым духам. Жыллё ягонае было сярод магілаў. Ніхто не мог звязаць яго нават ланцугом, таму што часта яго знявольвалі кайданамі і ланцугамі, але ён разбіваў ланцугі і кайданы, і ніхто не мог яго ўтаймаваць. Увесь дзень і ўсю ноч, будучы ў грабніцах і ў гарах, ён крычаў і біў самога сябе камянямі. Калі ж ён здалёк убачыў Езуса, падбег і пакланіўся яму, і закрычаў моцным голасам, кажучы: «Што табе да мяне, Езу, Сыне Бога Найвышэйшага? Богам заклинаю цябе, не мучай мяне». Бо Езус сказаў яму: «Выйдзе з чалавека нячысты дух». І спытаўся ў яго: «Як тваё імя?» Той адказаў: «Маё імя Легіён, бо нас шмат». І моцна прасіў яго, каб не выганяў іх з гэтай ваколіцы. Пасвіўся там каля гары вялікі стадак свіней, і прасілі яго нячыстыя духі, кажучы: «Пашлі нас у свіней, каб мы увайшлі ў іх». І ён дазволіў ім. І выйшаўшы, увайшлі гэтыя нячыстыя духі ў свіней, і статак каля 2000 з абрыву кінуўся ў мора, і патанулі яны ў моры. Свінапасы ж паўцякалі і абвясцілі ў горадзе і ў вёсках, і людзі выйшлі паглядзець, што адбылося. Яны прыйшлі да Езуса і ўбачылі, што апантаны, у якім быў легіён, сядзіць апрануты і пры здаровым розуме, і спалохаліся. А тыя, хто бачыў, расказалі ім пра тое, што адбылося з апантаным і са свіннямі. Тады пачалі яго прасіць, яны прасіць Езуса, каб ён адышоў ад іхніх межаў. Калі Езус сядаў у човен, прасіў яго апантаны, каб застацца з ім. Але Езус не дазволіў яму і сказаў: «Верніся да свайго дому і да сваіх, і раскажы ім усё, што Пан учыніў табе, і як злітаваўся над табою». Той адышоў і пачаў абвяшчаць у Дэкаполісе усё, што учыніў яму Езус, і ўсе здзіўляліся. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Присядьте, калі ласка. Умілувані ў Христі Пану, браты і сёстры, краіна Ерасінаў, дзе адбываліся здарэнні сённяшняга Евангелія, тэрытарыяльна адносіліся да Дэкаполіса. Гэта значыць аб'яднанне 10 грэчаскіх гарадоў з эліністычнай культурай. З пункту гледжання габрэяў яны былі грэкамі або язычнікамі. Езус аднойчы наведаў гэтую зямлю, вылечыўшы чалавека апантанага цэлым легіёнам дэманаў. Варта звярнуць увагу на дыялог, які адбываўся паміж дэманамі і Езусам. Яны выдатна ведалі, хто ён, сын Бога Найвышэйшага, і якая яго місія. Яны прасілі: «Не муч мяне». А Езус сказаў яму: «Выйдзе дух нячысты з гэтага чалавека». Такім чынам, яны добра ведалі пра тое, кім быў Езус. Але ім не хапала волі прызнаць яго Панам і Богам. Езус дазваляе нячыстым духам увайсці ў статак свіней. Закон Маісея
разглядаў гэтых жывёл як нячыстых. Таму гэта было ідэальнае месца для жыхарства, для злых духаў. Фінал гэтай сцэны вельмі выразны. Чалавек, які да таго часу быў апантаны, цяпер у здаровым розуме сядзіць ля ног Езуса і просіць, каб дазволіў яму застацца з ім назаўсёды. Але жыхары гэтага мястэчка, якія панеслі матэрыяльныя страты, прыходзяць да Езуса і просяць яго пакінуць іхнюю мясцовасць. Матэрыяльныя рэчы былі для гэтых жыхароў больш важнейшыя, чым Божа ласка, Божае благаславенства, Божая моц. І варта задаць пытанне, а хто тут сапраўды апантаны? Дарагія браты і сёстры ў Хрысце Пану, злы дух можа ашукаць чалавека, ашукаць да вар'яцтва. Апантаны злом чалавек паводзіць сябе як не чалавек, і яго жыццё становіцца сапраўднай магілай. Слова Божае мае моц, і яно робіць мяне адчувальным да дзеяння злога. Гэта нельга ігнараваць. Ёсць злыя духі, якія хочуць знішчыць маё духоўнае жыццё і знішчыць яго, як гэтыя 2000 свіней. Кожны дзень Бог пасылае мне сваіх анёлаў, якія ахоўваюць маю веру, надзею і любоў і абараняюць мяне ад улады злых духаў. Чи дзякуем мы Пана Бога за тое, што даў мне такога апекуна? Варта заўсёды дзякаваць Богу за майго анёла-ахоўніка і за кожную стойкасць у дабрыні. Звернем увагу на паводзіны апантанага, калі ён набліжаецца да Езуса. Злы дух пакланяецца Езусу, але ў той жа час ён крычыць і баіцца яго. Злы спакушае нас фальшывымі сорамамі, фальшывым пачуццём нягоднасці Божай ласкі і страхам, каб я не наблізіўся да Езуса. Між тым, Езус, наадварот, хоча, каб кожны з нас меў адвагу падысці да яго з усімі сваімі страхамі, з маім жыццём, з маім сорамам, тое, што мяне палохае, зневаляе. Ні адзін чалавек не мог утаймаваць апантанага. Яны адчувалі сябе бездапаможнымі, але з'яўленне Езуса радыкальна пераламлівае гэтую сітуацыю. Нават легіён злых духаў адчувае сябе бездапаможным перад сілай Езуса. Сіла Езуса большая, чым самая вялікая сіла зла. Ці верую ў гэта? Чи давяраю я Езусу як збаўцы, які абараняе мяне, які хоча быць побач мяне і ўмацоўваць мяне у маёй веры, у маёй надзеі? Умілаваныя браты і сёстры, што найбольш перашкаджае ў маім жыцці? Ці хачу я адкрыць Езусу тое, чаго баюся, што мяне трывожыць? Страх і смутак майго жыцця могуць быць як быццам кармушкай для злога. Езус хоча вылечыць мае раны, якія зачынаюць мяне стаймоўваць, якія пазбаўляюць радасці.
Будем же просить Иисуса, каб дапамог мне быть сведком у своим доме, где я могу нести и прымаць Божию ласку, якая змяняе жыццё. Просім жа аб гэтую Божую моц, аб Божую дапамогу, і каб мы былі заўсёды адданыя і верныя нашаму збаўцу, які, паміраючы на крыжы, абмывае нас сваёю крывёю, вызваляе з няволі граху і злога, а праз сваё змёртве паўстанне адчыняе дарогу да любячага кожнага з нас нябеснага Айца. Аман. Праз заступніцтва святога Блажэя, біскупа і мучаніка, даверым Христу нашыя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб мог давесці ўсіх людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Молімся аб святарскіх і місійных пакліканнях, каб Христовае Евангелие абвяшчалася ўсяму свету. Цябе просім. Молімся за хворых, каб праз заступніцтва святога Блажэя яны былі вызваленыя ад хваробаў горла. Цябе просім. Молімся за канаючых, каб яны сваю усю надзею усклалі на Бога. Цябе просім. Молімся за Марыю у другую гадавіну смерці, за памерлага Яна, за ўсіх памерлых сям'і кавалеўскіх, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Христа, яны з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб у нашым асяроддзі мы былі крыніцаю згоды і спакою. Цябе просім. Выслухай, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, ідучы за святлом веры, пазналі Цябе, адзінага і сапраўднага Бога, праз Хрыста Пана нашага. Молитесь, братья и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, освяти гэтые дары Своим благословлением и запали в наших сердцах огонь Твоей любови, з якой святый Блажей мужно перенес муки и отрымал венец перемоги, праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim Угору серці uznosimy ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Godna to i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, Усемагутны Вечны Божа, Ты праз мучаніцтва святога Блажэя паказаў цуды сваёй ласкі.
бо ён, наследуючы Хрыста, уславіў Твоё імя, проліўшы кроў за веру. По Твоей волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты умацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвы паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, пра Марыю, пра Яна і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Блажэем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амин. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство и моц и хвала на веки.
Пані Єсу Христа, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наші, але на віру Костьола Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Amen. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Z duchem Twoim. Передайте ближньому знак супокою. Pokój nam się. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Будь же прославленный, Иисус Господи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус Бавца наш, як ягнё покорный в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный за Твой боский дар, наш Отец Небесный, свету володар. Славься, Христе, зараз и навек,
Помолимся. Милосердний Боже, нехай найсвятейший сакрамент, який ми прийняли, дасть нам духовную силу, якая святого мученика Блажея зробила вірним Твоей службе і допомагала йому перемогти у терпенні праз Христа Пана нашого. А зараз адбудзецца благословление свечак ва ўспамін святого Блажея. Хто мае з сабой свечкі, калі ласка, запаліце. Сёння мы ушановваем святого Блажея, біскупа Себастыі, горада, які знаходзіўся на тэрыторыі сучаснай Турцыі. Святы Блажей памёр мучаніцкай смерцю каля 316 года, з'яўляецца апекуном тых, хто пакутуе ад хвароб горла. Просім Пана Бога, які з'яўляецца крыніцаю жыцця, каб аб здароўі горла і аб належным выкарыстанні дару голасу, каб мы ўмелі ўжываць яго дзеля Божай хвалы і на карысць людзям. Усемагутны вечны Божа, Ты стварыў увесь свет. З любові да нас паслаў нам свайго Сына Езуса Хрыста, народжанага з Паннай, каб Ён лячыў нашыя хваробы душы і цела. Дзякуючы сведчанне вялікай веры, святы Блажей, біскуп, атрымаў пальму перамогі над злом. Пане, Ты удзяліў яму ласку лячыць хваробы горла. Просім Цябе, благаславі гэтыя свечкі, каб усе вернікі праз заступніцтва святога Блажея былі вызваленыя ад хвароб горла і усялякага іншага зла, каб яны заўсёды маглі ўзносіць Табе падзяку праз Хрыста Пана нашага. Більше збавця, бід усіх людських поправця, тим, що серце Твоє славять, Твою милость благословять. Благослов нам кожну чинність, нашу сповніть дай повинність. Твоє серце дай познати, з усіх силаў миловати. Твоє серце дай познати, з усіх силаў миловати. А зараз можна патушыць свечкі і, калі ласка, просьба стаць як да камуніі пасередку касцёла. Боже, злітуйся над нами, благослов пошлі нам ласку, хай убачать наші очі, в облік Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють
Примите Божие благословенство. Пан з вами, и с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса. Дякуем,